цікава, што пакажа сёння Спартак. Так, добра, я згодны з табой, але ж больш цікава, што пакажа сёння наш любімы клуб МКЧ. Давай перайдзем к складам каманд. Давай пачнеш ты. Склад футбольного клуба «Спартак Минск». Номер 1 Кирилл Хомич, номер 3 Вечер Стремов, номер 5 Андрей Боярин, номер 8 Вениамин Коузов, номер 9 Вадим Барановский, номер 17 Иван Юрин, номер 18 Дмитрий Бургузан, журналист, але ні до чого його не приводить, тому просякуємо. Номер 40 Андрей Трофименко, номер 44 Илья Тюнис, номер 70 Змітер Середзіч і номер 72 Максима Головне зорка Спартака. Обов'язково об ним порозмовляємо. Капітан команди Павел Зеленський. Так, давай я перший номер п'ятий номер Ян Сабуцький, капітан команди. 8 Максим Степаков, 9 Ростислав Серый, 10 Коцкий Номенклатор, 12 Абука Меншик, 20 Євген Гарпечик, 24 Константин Петров, 56 Владислав Дебещук, 77 Данил Воцин і 79 номер Єгор Антонович. Головний тренер команди, головний тренер Спартака Ігор Сергійович Каменський, головний тренер Пугачов Владимир Михайлович Бушма і судді сьогоднішнього матчу, головний суддя Євген Наумов. Йому допомагають Анатолій Муха і Юрій Мізовцев, четвертий суддя Владимир Цирко і інспектор Геннадій Звяров. Усі судді представляють город Мінськ. Ну, как кончились формальности, то скажем, что у белых футболках гуляет Спартак, а конкачи гуляют в таких бордовых футболках. Ми так само нагадаємо, що є посилка у описанні відео на Donation Alerts, тому обов'язково задонатьте на добру справу, допоможіть клубу. Коли вам подобається трансляція, зробіть так, щоб яны були яшчэ лепш. Коли не подобається, то зробіть так, як могли ми гэта виправити. Так, давай я коротко скажу, что мы транслируем на два канала, на канал Минска и на канал Конкачи. Тому посылку на донаты вы можете убачить у YouTube-канале Крумкачов. Так, як я сказал, что мы все ж таки комментаторы Крумкачовские и так само завзяторы, тому часом будем завзять и за Крумкачи поболее, чем за Спартак. Так, сподіваємося, що не покрутиться завзятори Спартака на нас, але про вашу команду так само поспробуємо щось розповісти. Коли побачимо нечто цікаве, то обов'язково підмітимо. Але основна увага, звісно, на нашій Крумкачі. Так, ну что, поки що, скільки, 5 хвилин пройшло матчу, таких моментів ще не було, вельми цікавих, але ж не тое, щоб вельми повольно футбол. Так, і було вже некілька таких підходів до нашої грами, а сьогодні Спартака через свої праві факти я не спробую сказати, вельми рахують простої навеси у нашу штрафную, і вони поки що наша справляються з цим. До речі, Арсен Кудзін – один з тих гульців, які пакуль што усе гульнявыя хвіліны ў гэтым сезоне чэмпіянату Мінску правялі ў нас на полі, акрамя Арсеня Кудзіна, так можна сказаць толькі пра Владислава Дебещука і Януша Ладуцку. Іх не змянялі у папярэдніх матчах цягам сустрэч, і сёння яны таксама ў стартавым складзе, вельмі такія важныя гульцы для нас. Пакуль што была такая обрезка от Константина Церкова, але ж лічым опасным з боку Спартака гэта не апынулася. Калі казаць пра Арсеня Кудзіна і ўвогуле пра брамніка Крумкачова, у нас іх трое, Петрович і таксама Шчэрбін, калі шчыра я забыўся імя. Кирилл, пробачте, Кирилл Щербин і ось Арсен Кудзін. Як ти лічиш, Мирослав, хто повинен бути у основі нашої команди? Насамрэч можна знайсці аргументы за кожнага з трох нашых брамнікаў. Арсен Кудзін гэта такі вельмі дасведчаны галкіпер для другой лігі.
шмат гуляў і ў першай лізе, таму на яго баку, конечно, досвід. На баку Віталя Зигмантовича тое, што ён быў уже асноўным нашым брамнікам у папярэдніх сезонах, і мы ведаем, як добра Владимир Фоміч да таланту Віталя ставіцца. Ну а Кіпцов, здаецца, зараз ён трэці брамнік, але цягам мінулага сезону ён ужо навязваў Віталю Зигмантовичу, і нават у фінальным этапе некалькі матчаў правёў, таму, здаецца, таксама, калі нешта здарыцца з нашымі асноўнымі мне понравится, то у плей-офф Щербин гулял, потому что ему пришлось, бо были красные картки, так? Не толькі, там яшчэ была гульня з Полацком на выездзе, вельмі важная гульня, і там Віталій Зигмантович якраз быў нам даступны і быў на лаўцы, а асноўным быў менавіта Кірыл Шчэрбін, які якраз на гэтым сюжэце казаў. Таму вось былі матчы, калі Кірыла добра нас падтаскваў, і, здаецца, у гэтым сезоне таксама будзе яго шанец. Так, зараз Гоцман з мячом спрабуе атакаваць, але не атрымоўваецца, і на Эбукуненджу ідзе мяч. Я паслухаў нашу трансляцыю, здаецца, нас не вельмі добра чуваць, прабачце, так уж выходзіць, але мы пастараемся быць грамчэй. Так, постараемся, ёсць складанасць з тэхнікай сёння, але паспрабуем як мага грамчэй каментаваць, каб было нас чутна. Так, і Ростислав Серый з мячом, Ростислав крыху не хапае, праходзіць мяч. Так, каб было грамчэй, трэба, каб было больш момантаў, тады і мы будзем грамчэй. Так, конечно, спадзяемся, команды дапамогуць нам, каб вы нас чулі. Так, а пакуль як ёсць. Гардзейчык назад на Эбукуненджы, Эбука Кудзіна, і спрабуем ад самай нашай брамы атаку пачынаць. Дабішчук, Ягор Антонович. Неяк пакуль ніхто не вырашае пайсці з мячом уперад. Вельмі шмат пасоў каля сваёй брамы на сваёй палове, але вось магчыма зараз губляем мяч, вельмі хутка мяч губляем. Так, здаецца, трэба, каб ткачы патрымалі мяч у сабе больш і знайшлі сваю гульню, таму што пакуль што не вельмі ідзе гульня, як мне падаецца, але ж першы такі момант быў якраз такі ад ткачоў, Ростислава Серы, мог прыкулеты біць, але ж не атрымалася. Арсень Старыков, вось ён дакладна можа нешта прыдумаць, калі у ўсёй каманды не атрымоўваецца. Арсень на коске, і зноўку губляе мяч, літаральна некалькі пасоў на чужой палове, і мяч губляе. І вось Папачкана гуляе мяч. Один і вось пол. Так, пол на нашу карысць, будзем зараз выконваць. Так, сябры, спрабуем выплывіць на складанасць.
Так, так, обов'язково зараз пишіть у чаті трансляції, тому що спробуємо ми по-розному виправити технічні неполадки наші сьогоднішні. Сподіваємося, що зараз буде лепей нас чутно. Вельмі хотілося б, каб здолелі ми для вас якісно гэтую гульню пракаментаваць. Таму абавязкова давайте зваротную сувязь. А пакуль што крумкачы атакуюць, і за той час, пакуль быў такі перапынак у нашым каментаванні, ужо нават выпаўнілі крумкачы кутнік. Ягор Антанович, які звычайна якраз і выконвае кутнікі ў нас, ён навешваў. На жаль, пакуль што нічога не атрымалася, але было даволі небяспечна. Здаецца, паціху абвастраецца гульня, і ўсё больш момантаў мы бачым. Ой, зараз быў фол, дакладна па нагам атрымала сын Старыкаў, але суддзя вырашыў інакш. Так, можна было б спрачацца, ці быў фол у штрафной пляцоўцы, ці не. Здаецца, быў, канешне, фол, але суддзя паказвае, што трэба працягваць гуляць. Ці ж Арсень ужо звык атрымоўваць па нагам. Гэта вельмі часта адбываецца з ім. Таму ён ужо такі вопытны баец у гэтым сэнсе. Так, ідзе наша атака. Арсень Старыкаў. Арсень. Нічога не атрымоўваецца пакуль, але мяч застаецца ў нас, і з мячом Януш Ладуцька. Так, нам пишут, что гук стал легче, сума стала меньше. Я сподіваюся, что это звук зараз самый оптимальный, який мы можем робити. Итак, не атрымалася подача у штрафную. Данила Гоцман пытался зрабіць яе, але ж выйшла як выйшла. Так, і абавязкова нагадваем вам, што, калі ласка, пішыце не толькі пра то, як гук, а пішыце розную зваротную сувязь, пішыце ваши пытанні, ваши парады, ўсё прачытаем. Як я разумею, пакуль што трансляцыя ідзе толькі на YouTube-канале Федэрацыі футбола Мінска, усе заўзятары там, таму абавязкова будзем чат трансляцыі мы правяраць і будзем адказваць, калі нейкія пытанні з'явяцца. Так, Януш Ладуцька на Коске. Коске назад. І можа зараз небяспечна быць і так у Спартака, але спраўляецца Буканэджы. Добра, выдатна ён гуляе сваім гэтым магутным такім корпусам, адцясняе Паўла Зуевіча. Ведаеце, Павел Зуевіч такі таксама гулец немаленькі, таксама корпусам граць умее, і гэта неаднаразова паказваў, але Буканэджы у гэты раз аказаўся мацней у гэтай дуэлі двух багатыроў, і ідзе наша атака. Ягор Антанович навес? Няма нікога. Так, няма нікога ў чужой штрафной. Так, калі скончыць казаць пра Буканэджы, гэта наш новічок Качоўскі, вельмі цікавы футболіст. Мне вельмі падабаецца, як ён гуляе, такі статны цэнтральны абаронца, які можа корпусам каго хочаш адцясніць, таму пакуль што вельмі спакойны, калі ён выходзіць у складзе. Так, Данила Гоцман паспрабуе нешта зрабіць, але мяч пераходзіць да Спартака. Калі працягваць пра цэнтральных абаронцаў, так, у нас такаюць якасна, але гуляюць зусім па-рознаму. Буканэджы гэта такі больш олдскульны такі абаронца, магутны, які перш за ўсё гуляе ў свае брамы, там літаральна знішчае чужых нападнікаў, а ёсць, напрыклад, нумар 66 Уладзіслаў Дабішчук, і вось ён такі, канешне, гулец значна больш тонкі і значна часцей гуляе менавіта з мячом і развівае нашы атакі. Заўсёды цікава на гэта глядзець. Арсень Старыкаў навес. Так, Арсень. Вельмі было небяспечна. Добра біў Арсень Старыкаў. Хаця, канешне, цяжка было так вось біць з лёту, але гэта, здаецца, самы небяспечны момант, калі быў у нас пакуль што. Магчыма, калі не ўлічваць той стрэл Расціслава Серага, было ўжо ў нас некалькі такіх навесаў у штрафную пляцоўку Спартака. Так, ведаеш, гэта быў такі прыстрэлачны стрэл ад Арсеня, бо ён заўжды першы
створ, а трэці ён павінен ужо забіваць. Заўжды так ёсць. Паглядзім, ці будзе сёння гол ад Арсенія дальнім ударам. Пакуль што такі вельмі дальні навес на Гоцмана. Гоцман, што прыдумае Гоцман, на Ладуцька. Зноў Гоцман, Коске, Гоцман. Шмат кароткіх пасоў у нас было на правым фланзе, Старыкаў. І губляем мяч. Нечага пакуль нам не хапае. Сёння крумкачы, здаецца, больш атакуюць правы фланг. Мабыць, гэта таму, што мы стаім каля яго, каб мы пабачылі ўсе нашы атакі. А мабыць, таму, што там гуляе Даніла Гоцман. Так, здаецца, пакуль што сапраўды больш актыўна правы фланг задзейнічаем. Хаця на левым фланзе у нас ёсць Ягор Антонович, вельмі такі атакуючы латараль. Ёсць якраз Уладзіслаў Дабішук, пра якога мы ўжо шмат расказвалі. І, здаецца, таксама хацелася б, каб левы фланг больш актыўна мы задзейнічалі. Ну, вось якраз наша слова атакі ідзе левым флангом. І пакуль што падбігаемся, вось аут. Ні да чага ён, здаецца, не прыводзіць. Добра, што мы так вельмі высока прэсінгуем Спартак. Эбука Неджы, ну, выдатна гуляе Эбука Неджы, вельмі падабаецца такая эстэтыка гульні цэнтральнага абаронцы. Калі трэба гуляць з корпусам, то Першае становішча, здаецца, па-за гульнёй у нас. так, давай пакуль паўз разглядзем, як ідуць нашы клубы у нашым турніры, так? І Спартак і крумкачы маюць па 6 пунктаў, таму зараз можа вырашыцца, хто зойме першы табліцы. Так, і больш за тое, акрамя нас толькі Мінскае мора выйграла свае дзве першыя гульні, але яны ўжо прайгралі. У гэтым туры прайгралі з Дзішар Дынама, вельмі такі кур'ёзны гол прапусцілі, абавязкова раю паглядзець тым, хто не бачыў. Таму зараз, калі нейкая каманда сёння пераможа, то яна ўжо аднаасобна ўзначаліць турнірную табліцу чэмпіянату Мінску. Канешне, хацелася б, каб гэта зрабілі крумкачы і зрабілі так, што ўжо да канца сезону з першага радка мы нікулі не сыдзем. Так, хацелася б. А пакуль распавяду, як згулялі папярэднія гульні Спартак і крумкачы. Спартак першы свой матч гуляў з Лаксом і перамаглі яны 2-6. Спартак гуляў з Дзішар Дынама і таксама перамаглі 3-2. Таксама у кубку Спартак гуляў супраць Мінскага мора. І ўжо, дарэчы, трэцюю гульню на гэтым тыдні праводзіць Спартак, бо вось у сераду гулялі яны ў Кубку Беларусі, а да гэтага ў панядзелак гулялі яны ў Кубку АЛФ. Там таксама выступае Спартак, як і ў іншых АЛФ-авскіх турнірах. І перамаглі 1-0 каманду «Усход», або «Восток» па-руску. І вось ужо трэцюю гульню праводзіць на гэтым тыдні. Ёсць, напрыклад, у складзе Спартака гулец пад нумарам 18, Зміцер Капуза. Вось ва ўсіх трох гульнях гэты гулец удзельнічаў, і таму вельмі цікава, як ён сабе пакажа з пункту гледжання таго, што ці не стаміўся ён гуляць так часта. І зноўку не фол, зноўку не свісцяць на Арсені Старкаве. Здаецца, што суддзя проста не любіць Арсенія, бо ён не свісціць, калі нам падаецца, што трэба было свісцець. Так, і вось зараз яшчэ можна зразумець гэтае рашэнне арбітра, але у папярэдні раз было гэта вельмі странна. Ну, што ж, магчыма, наступны раз Спартак ужо вырашыць, што Арсеня можна біць як хочаш, лупане яму па нагам у сваёй штрафной пляцоўцы, і заробім мы гэтак пенальці, было б недрэнна. Так, было б недрэнна, тым больш, што ёсць гульцы у нас у крумкачах, хто умее зарабляць пенальці, напрыклад, Ростислав Серый, ён вельмі умее падаць у штрафной і можа гэта зрабіць. Так, і вось было пытанне ў чаце трансляцыі, абяцалі мы на іх адказваць. Перадаюць нам прывітанне з Пятроўшчыны, прывітанне ўсёй юга-западнай частцы Менску, не вельмі далёка вы ад нас зараз знаходзіцеся. Пытанне было ў тым, хто гуляе ў крумкачоў пад 77-м нумарам.
якраз Даніла Гоцман, наш правы латэраль, магчыма, заўзятар заўважыў яго гульню. Даніла Гоцман, гулец, які ў мінулым годзе перад фінальным этапам да нас перайшоў, да гэтага выступаў за РЦАР-БДУ. І якраз, напрыклад, у першым туры чэмпіянату Мінску папярэдняга сезона у матчы РЦАР-БДУ Спартак Мінск выходзіў ён у стартавым складзе, але далей чамусьці Гоцман ці не выходзіў зусім, ці выходзіў толькі з замены, таму перайшоў да крумкачоў. І спадзяемся, што ў крумкачах Даніла Гоцман будзе атрымліваць і больш ігравой практыкі, і ўсё ў Данілы атрымаецца. Гулец ён сапраўды вельмі таленавіты і можа нам у другой лізе і ў чэмпіянаце Менску, і ў фінальным этапе, канешне, дапамагчы. Так, і вось зараз спрабуе атакаваць Спартак, але хутка гэтая спроба скончваецца. Добра дзейнічаюць нашыя цэнтральныя абаронцы. І не толькі. І вось зараз Ягор Антанович спрабуе цягнуць мяч. Ягор гэта ўмее. Ягор на Ростислава Серага. І, здаецца, выйшлі мяч. І так, суддзя паказвае, што будзе ад варот уводзіць мяч Кірыл Хоміч. Кірыл Хоміч, дарэчы, наш былы гулец з такой вельмі цікавай біяграфіяй. Пачынаў ён у сістэме Мікашевічскага граніцу. Магчыма, памятаеце, яшчэ была такая каманда. Потым ён перайшоў у 4-й нямецкі дывізіён, паўгады правёў там. Потым скончыў кар'еру, было гэта ажно 10 гадоў таму, але ў 22-м годзе яе ўзнавіў, спачатку ў серабранцы, а потым перайшоў да крумкачоў. Так, працягнем пра гэта пазней. Даніла Гоцман. Не зразу, напэўна, мы зразумелі, чаму быў свісток, але становішча па-за гульнёй у Коскіна Мікаты не першае ўжо ў гэтым матчы. Дык вось. Так. І дык вось, Кірыл Хоміч 1,5 гады правёў у складзе футбольнага клуба Крумкачы, быў у нейкі момант другім брамнікам нашай каманды. Усяго толькі 2 гульні згуляў, і там выходзіў толькі з замены. І вось, магчыма, якраз за гульнявой практыкай зышоў Кірыла Хоміч у Спартак. Тут ён пакуль што асноўны брамнік. І ведаеце, вось часта на браму варот ставяць у дваровым футболе самага буйнога гульца. Кірыла Хоміч, ён сапраўды вельмі буйны, не ў тым сэнсе, што у яго нейкая там лішняя вага ёсць, а ў тым сэнсе, што вельмі такі накачаны хлопец, і заўсёды цікава глядзець, як ён у браме гуляе. Паглядзім за імі сёння. Ой, як прыгожа ён у Шладуцка на Коскіна Мікату аддаў пяткай, але, на жаль, крыху не хапіла, каб гэтая перадача ў штрафную прайшла. Так было бы прыгожа. Заўжды, так? Чагось не хапае ў гульні крумкачоў, каб забіць. Так, і хацелася б, канешне, каб мы гэта выправілі. Так, ідзе атака, Гоцман. Так, і выходзіць мяч, будзе аут на нашу карысць. У цэнтры поля ляжаў гулец Спартака, але, здаецца, зараз ужо устаў. Зараз паправіць ветры і будзе гуляць далей. Так, конечно. Так, пакуль што ёсць пазу, давай скончым пра мінулыя гульні, бо пра Спартак мы рассказалі, а як свае гульні прайграў клуб Крумкачы, мы яшчэ не распавялі. І ў гэтым сезоне таксама гулялі мы 2 матчы, і першы быў супраць Славы Дынама, перамаглі 6-1, а другі гулялі супраць Энергетыка і таксама перамаглі 0-4. Так, і бачу я заўвагу ў каментарах пра тое, што 77-й нумар нашай каманды гэта Александр Варанович. Я бачу, што сочыце вы за крумкачамі, калі ведаеце такога гульца, але не, зараз 77-й нумар гэта Даніла Гоцман, бо Александр Варанович таксама латэраль, толькі левы, на левым фланзе звычайна ён дзейнічаў і вельмі добра правёў у нас мінулы сезон і пайшоў на павышэнне ў першую лігу. Так, і вось якраз Александр Варанович гэтыя хуткія праходы таксама дэманстраваў, і таму зараз спрабую зарабіць кар'еру ўжо ў першай лізе.
тут толькі поспехаў яму пажадаем, але калі нешта не пойдзе, то заўсёды будзем радыя бачыць у нас. Так, пакуль што здаецца не вельмі ідзе у Александра Варановича, а пакуль вельмі ідзе ў Косці і праверыў ён такім стрэлам Кірыла Хоміча. І забірае мяч Кірыла Хоміч і уводзіць у гульню такім вельмі моцным дальнім стрэлам. І ідзе барацьба, шмат барацьбы ў цэнтры поля пакуль што. Спартак такая каманда, якая любіць змагацца, бароцца, любіць выгрызаць мячы. Пакуль што удаецца гэта ў них. І, здаецца, трэба нашым хлопцам нешта шукаць, што з гэтым рабіць, як гэтую абарону Спартака, вельмі шчыльную абарону, як яе ўзламваць. Евген Гардзейчык направа, зноў на Гоцмана. Вельмі шмат пра Гоцмана находзіць мяч. Ладуцка і губляе мяч Януш. І зараз Іван Юрын з мячом. Юрын на Зуевіча. Вось крыху б яшчэ росту, канешне, Зуевічу, і дацягнуўся б ён да гэтага мяча. Так, і заставіў мяч у Спартака. Іван Юрын, дарэчы, лепшы бамбардзір мінулага сезона ў складзе Спартака. 8 гульняў ён, 8, прабачце, мячоў забіў ён у гульнях чэмпіянату Менску. Іван Юрын такі дасведчаны гулец, які вельмі перспектыўна у мікашэвіцкім граніце пачынаў сваю кар'еру, потым зрабіў перапынак на службу ў войску, але пасля вярнуўся ў футбол і нават дайшоў да вышэйшай лігі. Гуляў і за футбольны клуб Белшына ў 23-м годзе, і за Слуцак у 2024-м, але ў 25-м годзе нечакана апынуўся ў Спартаку, і вось зараз адзін з лідараў гэтай каманды. І Кутнік, і вось зараз, напэўна, якраз Ягор Анданович гэты Кутнік і падасць. Ніколі так часто не слухаў, як сёння цябе. Так, ну, што зрабіць? Аказваецца, ёсць не адзін выхаванец мікашэвіцкага граніта ў складзе Спартака, таму часта ўзгадваем гэтую каманду і жадаем, канешне, мікашэвіцкаму футболу неяк узрадзіцца, бо зараз усё вельмі там сумна. Але пакуль што вяртаемся да гульні Крымкачы Спартак. Тут Ягор Антонович спрабуе нешта зрабіць, што ж ён прыдумае. Коскі. Пакуль нічога цікавага, але шмат сумна. Так, і было небяспечна, і вось зараз нездаволены нашыя заўзятары. Кірыл Хоміч так даволі жорстка згуляў супраць Уладзіслава Дабішчука, але суддзя лічыць, што ўсё ў межах правілаў. Магчыма, так і было насамрэч. У любым выпадку. Так, і бачым мы у каментарах, пішуць нам пра гук. Так, сапраўды выбачаемся. Магчыма, не ідэальны гук будзе сёння на нашай трансляцыі. Магчыма, яшчэ атрымаецца нешта палепшыць. Пішыце, калі стане вельмі дрэнна і нас не чутна. Паспрабуем нешта з гэтым зрабіць. Пакуль што, здаецца, як пішуць, усё не так дрэнна, як было на пачатку гульні. Так, і зараз атакуем. Гоцман. Магчыма, на Януша аддасць, але не. Ён спрабаваў неяк аддаць на Ростислава Серага, які ў гэты час урываўся ў штрафную пляцоўку, але не прайшла гэтая перадача. І зноўку цераз Гардзейчыка, Букунэджа, Дабішчука спрабуем развіваць нашу атаку. Неяк пакуль асэнсаванасці не хватае вось гэтым камбінацыям крымкачоўскім. І, канешне, хацелася б, каб яе стала больш. Хацелася б, каб каля штрафной пляцоўкі Спартака нейкія больш тонкія перадачы мы аддавалі, нейкія больш цікавыя рашэнні знаходзілі. Вось зараз Арсень Старыкаў проста губляе мяч. На жаль. Не вельмі цікавае рашэнне. Так. І зараз паглядзім на цікавае рашэнне Спартака. Таксама ёсць каму гэтай каманды атакаваць. Узгадвалі мы ўжо пра Паўла Зуевіча. Дарэчы, наш былы гулец правёў за нас у 2016-2017 годзе 7 гульняў у вышэйшай лізе, пасля гуляў у вышэйшай лізе за Слуцак. Нават вызываўся, калі быў яшчэ ў Крымкачах, у моладзевую зборную. Такі нападнік, які можа і патаўкацца у штрафной. Косці падае на Гоцмана. Не атрымоўваецца. У поле на Евгена Гардзейчыка.
магчыма, пакуль што скончым пра Паўла Зуевіча, дык вось можа ён і так акрабатычна цераз сябе прабіць, і, напрыклад, гэтай зімой у турніры зімовым АДЛФ набіў ён нейкую зусім ужо НХЛаўскую статыстыку, 55 галоў і 50 перадачаў у чэмпіянаце Мінску па футболе 8х8, зімні чэмпіянат маем на ўвазе. У перадсезонцы ўсяго толькі 2 гульні згуляў Спартак перад чэмпіянатам Мінску, таму што зімой яны ўжо ўдзельнічалі ў турніры, і вось у 2 таварыскіх гульнях Спартак забіў ажно 14 галоў, і 6 з іх Павел Зуевіч, такая галоўная ударная сіла мінскага Спартака. А хто ў Крумкачах галоўная ударная сіла? Вось вельмі цікавае, канешне, пытанне, вельмі цікавае. У папярэднім сезоне у нас лепшым бамбардзірам стаў Алексей Хадневіч, зараз яго ў нашай камандзе ўжо няма, і, здаецца, у нас вельмі такі добры набор гульцоў, якія могуць забіць гол ці са стандарту, ці неяк з гульні, але пакуль што, магчыма, не хапае вось нейкага аднаго такога суперфорварда, таму даводзіцца і паўабаронцам, і абаронцам удзельнічаць, забіваць. Вось 2 галы забіў ужо і Януш Ладуцька, наш апорны паўабаронца. Таму яны вось так кампенсуюць такую адсутнасць у нас нейкага зорнага, ударнага, цэнтральнага форварда. Так, пакуль што, здаецца, галоўны забіўны моц у нас гэта Евген Гардзейчык. Так, лепшы бамбардзір перадсезонкі, 4 галы там забіў, ёсць у яго гол ужо і ў мінулым матчы. Вельмі любіць Евген падключацца на кутнікі, на стандарты, і там сваёй галавой добра ён замыкае. Евген Гардзейчык, канешне, паспявае і ў абароне адпрацоўваць, і ў атацы нам дапамагаць. Ну, ужо досвед гэта пазваляе рабіць. 5-й сезон праводзіць у Крумкачах, і ўжо 3-й сезон у статусе асноўнага нашага цэнтральнага абаронца, магчыма, такога самага дасведчанага. Нездарма ж Евгена Гардзейчыка выбрала каманда першым віцэ-капітанам пасля Януша Ладуцькі. Так, Евген Гардзейчык увогуле мне здаецца адзін з галоўных гульцоў Крумкачоў. Самых такіх гульцоў, якога заўжды хочацца бачыць у аснове. Так, і, канешне, просім прабачэння мы, што так шмат размаўляем не аб гульні, але, ну, здаецца, пакуль што не так шмат падзей праходзіць на поле, якія хацелася б каментаваць. Вось зараз Арсень Старыкаў спрабаваў прабіць, але, ну, вельмі недакладна гэта было, і таму пакуль што ёсць шмат часу у нас, каб аб нечым такім вось паразмаўляць нейкім староннім, паабмяркоўваць нашых гульцоў ці гульцоў Спартака. Так, нядзеля, вечар, таму Крумкачы, Спартак, я думаю, хутчэй пачнуць гуляць ужо ў другім тайме і пабачым больш галоў. Вось зараз магла памылка здарыцца, але Кірыла Хоміч спакойна гэты мяч забірае. Пасля таго, як галавой згуляў гулец Спартака, выносіць, і, здаецца, выносіць у аут. Такі вядомы фейк пасля матчу ПСЖ Баварыя ў лізе чэмпіёнаў гуляў у інтэрнэце пра тое, што Мацей Сафонаў выносіў мяч на правы фланг. Ой-ой-ой. Зноў трэцяе становішча па-за гульнёй у Коскі на Міката. Ну, здаецца, было становішча па-за гульнёй. Нават не спрачаецца Коскі. Дык вось, шмат казалі пра тое, быццам Мацей Сафонаў выносіў мяч на фланг, дзе гуляе Майкл Олісе, і выносіў спецыяльна ў аут, каб у Алісе было менш вольнай прасторы, каб ён не здолеў прадэманстраваць свае моцныя якасці. Здаецца, ўсё ж гэта быў фейк, нічога такога Луіс Энрыкі не казаў, але, магчыма, вось зараз Кірыл Хоміч спецыяльна выносіць мяч у аут на фланг, дзе гуляе Кірыла Гоцман, каб Гоцман не меў магчымасці гуляць на вольных мячах на вольнай прасторы. Магчыма, так. Я не думаю, што гэта было запланавана. Або Кірыл Хоміч проста дрэнна вынес мяч у аут, але будзем верыць у лепшае. І такое бывае. Вось зараз, я думаю, Кірыл не стаў выносіць, даў пас, і добры пас. І перахопліваем, здаецца, мяч. Так. І зноў губляем вельмі хутка. Ідзе заброс у сторону якраз Зміцера Капузы.
нападніка, які паспеў нават у медыйным футболе пагуляць за дэмедыя, таму таксама нейкі досвед выступаў на адносна высокім узроўні мае, але, канешне, досвед нейкіх расійскіх блогерскіх ліг не вельмі дапамагае Капузе забіваць у браму такой моцнай каманды, як Крумкачы. Даніла Гоцман на косткі. Зноў Даніла Гоцман з мячом. Ці атрымаецца у яго што-небудзь. Было блізка да таго, каб мяч захаваць, але, на жаль, мяч сышоў, і зараз вельмі так гучна скамейка Спартака адрэагавала на гэта. Вельмі яны былі ўсцешныя тым, як іх абарона з Данілай Гоцманам тут справілася. Здаецца, у Крумкачоў сёння асноўная пара ў атацы гэта Гоцман і Коскі. Так, незвычайна гэта для нас у гэтым сезоне, але Коскі вельмі актыўны, таксама ў атацы, вельмі шмат праз яго ходзяць мячы. Вось яшчэ б пазбавіцца Коскі ад гэтых становішчаў па-за гульнёй. Ну, неяк зусім недакладна. Не давялося Арсенію Кудзіну уступіць у гульню. Не вельмі часта ён уступае ў гульню, пакуль што ў нашых сустрэчах. І гэта, канешне, добра, але паспеў ужо і сейвамі адзначыцца, і у тым ліку, на жаль, першы свой мяч прапусціць у гэтым сезоне. Спадзяемся, сёння другі свой сухі матч усё ж Арсень Кудзін правядзе у гэтым сезоне. Так, сёння пажадаем яму крыху смерці на поле, каб было паменш працы. Так, і вось тут зараз без фолу, здаецца, дае арбітр сёння гуляць. Дае гуляць, дае хлопцам змагацца, таму такі сілавы футбол мы сёння ўбачым. І як быццам бы гэта даволі добра для Спартака, які ў такой сілавой манеры любіць гуляць. Спадзяемся, у нас таксама знайдуцца хлопцы, якія Спартаку дадуць адказ. Узгадвалі мы пра Буку Неджы, ну ён, не ведаю, 5 гульцоў Спартака, напэўна, спакойна можа ўзяць на сабе, усіх перабароць у такім выпадку. Я таксама люблю ОПА, а пакуль што жоўтая картка Яўгену Гардзейчыку. Яўген Гардзейчык, наш лідар па жоўтым карткам у мінулым сезоне. 6 жоўтых картак і 1 чырвоную, ажно ён атрымаў толькі ў чэмпіянаце Мінску мінулага сезону. І, дарэчы, у абедзвюх гульнях супраць Спартака ў мінулым сезоне якраз атрымліваў ён жоўтыя. На жаль, гэта Гардзейчык любіць, потым прапускае гульні з-за гэтых жоўтых картак. Хацелася б, канешне, каб крыху іх меней было, каб не гублялі мы вось на роўным месцы нашага гульца на, магчыма, нейкія важныя матчы. Для цэнтральнага абаронца шмат жоўтых картак і часам чырвоныя карткі. Гэта, так кажуць, нармальна, але ж хацелася б паменш. Але ж Яўген, канешне, у нас такі рэкордсмен нават сярод цэнтральных абаронцаў. Абаронца цэнтральны можа гуляць з парозамі, так? І хтосьці можа быць вельмі акуратны. Будзем лічыць, што Яўген Гардзейчык вельмі часта ўключаны ў гульню, таму вельмі часта карткі атрымлівае. І зараз якраз Міцер Капуза цягне мяч. І здавалася, добра ён яго адабраў, але справіліся нашы абаронцы. Даніла выправіў сваю памылку. Так, і там дапамаглі яшчэ, канешне, Данілу. І зараз зноўку атакуем. Костка праз правы фланг на Януша. Януш памыляецца. Але ж мяч першы у нас. Гардзейчык на Цвяткова. Цвяткоў. Ой-ой-ой. Ну, неяк проста трапляе ў Коскі на Мікату і адскоквае ад Коскі мяч. Зусім не чакаў Коскі такой перадачы ад Канстанціна Цвяткова. І Канстанцін Цвяткоў з такімі характэрнымі італьянскімі жэстамі зараз звяртаецца да нашага японскага легіянеру, спрабуе нешта яму аб'ясніць. Не паразумеліся крыху хлопцы. Цікава, што, бо гэта сапраўды было нечакана. Атрымаць такі мяч для Коскі. І зноўку Цвяткоў. Нават Цвяткоў змяшчаецца вось на гэты наш любімы правы фланг. Здаецца, тут ужо было большая палова нашай каманды. Магчыма, працуе план Кірылы Хоміча, каб даць менш вольнай прасторы Даніле Гоцману. Я вось
Я вось ужо бачу, што а пакуль што атакуе Спартак, Ізуевіч можа зрабіць небяспечна. але ж не атрымаецца яго зрабіць вельмі небяспечна, і Арсень Кузін будзе пасаваць на нашага абаронцу. Неяк трэба больш уважліва, канешне, гуляць, бо тут маглі згубіць мяч. Але прадвігаем. Не, скончылася наша атака. Іван Здаецца, мне Юрын. трэба паспрабаваць нашым хлопцам пайсці праз левы фланг, бо штосьці праваму не атрымліваецца сёння. Так, вельмі шмат губляем мы мяч на гэтым фланзе. Ты ведаеш, я заметил, што у Антоновича такія яркія блакітныя бутсы, і іх добра бачна на полі, можна лёгка зразумець, што гэта Ягор Антонович, але ж пакуль што ў нас не так шмат повадаў вспамінаць Ягора, але ж вось зараз аут, ён будзе выбрасваць. Так, Ягор на Арсеня Старыкова. І тут нават крыху спрабуе папрэсінгаваць Спартак, але выходзім мы з-пад гэтага прэсінгу. І вось зараз якраз як быццам бы нас пачулі і спрабуем левым флангам атакаваць. Арсень Старыкаў губляе зноўку мяч ужо не першы раз, на жаль. Што даволі позна, пачынае халадаць, таму каб сагрэцца трэба ўжо забіваць галы. Так, забіваць галы і неяк рухацца хлопцам. Вось Владзімір Фаміч Бушны, ён заўсёды казаў, што не шкадуем сабе, хлопцы, калі вы стоміцеся, то ёсць каму вас замяніць, і як быццам бы трэба пра гэта ўзгадаць, неяк нарасціць хуткасці. Таму што калі што, ёсць каму ўзмацніць гульню са скамейкі. І зноўку не дае суддзя фол. Ну, сапраўды суддзя дае сёння гуляць, таму такі сілавы футбол у нас атрымоўваецца. Галоўнае, каб не згубіў гульню суддзя, бо калі даеш гуляць, трэба рабіць гэта з розумам. Так, паглядзім, канешне, што будзе далей. Магчыма, у другім тайме эмоцый стане больш, але пакуль што ў гэтым сэнсе ўсё добра, як быццам бы трымае гульню пад кантролем, але нашы хлопцы ўжо некалькі раз вельмі так узбураныя былі рашэннямі галоўнага арбітра. У другім тайме, калі што, канешне, можа і пылыхнуць, так. Не ведаю, як у Спартака, а вось у Крумкачоў другія таймы праходзяць заўжды лепш у гэтым сезоне, як мне здаецца. Да ў мінулым сезоне гэтая тэндэнцыя была. Увогуле ёсць такая тэндэнцыя у Владзіміра Бушны, што ён застаўляе на скамейцы гульцоў, якія, здавалася б, маглі бы дакладна выйсці ў асноўным складзе. Гэта ты пра Алексея Баранова, калі казаць пра сёння. Так. У першую чаргу, канешне, пра Алексея Баранова, і не толькі пра сёння. Увайшоў ён у гульню ў перапынку матчу з Дынама і вельмі ўзмацніў так гульню, вельмі дапамог, дадаў нашым атакам асэнсаванасці. І вось вельмі чакаем Алексея Баранова, MVP мінулага сезона ў перапынку. Ну а пакуль што у нас 0-0, такі не самы змястоўны футбол, таму адпачываем, чакаем чагосьці больш цікавага ў другім тайме. Перапынак. Так, пачуемся ў другім тайме. Пока прощаемся. Подсилкуется. Так, а тут ты включился?
Другі тайм, Спартак Крумкачы. Ну што, ці будуць галы, зараз пабачым. Так. І паспрабавалі мы яшчэ раз выправіць сітуацыю з гукам, таму, калі ласка, абавязкова ў чаце трансляцыі або крымкачоўскай, або Федэрацыі футбола Мінска абавязкова пішыце, што з гукам. І пакуль што ёсць у нас яшчэ час крыху пагутарыць. Праверылі мы чат трансляцыі на YouTube-канале Крумкачоў і бачылі мы, што далучыўся да нашага чату галоўны трэнер зборнай Беларусі па футболе Віктор Михайлович Гончаренко. Віктор Михайлович, вельмі усцешна вас бачыць. Вас ці нейкага вашага клона, гэта мы ўжо дакладна не ведаем. І Віктор Михайлович Гончаренко вельмі цікавіўся Іллёй Зайцевым. Магчыма, спецыяльна ён уключыў трансляцыю, каб паглядзець Іллю Зайцева, каб паглядзець, як Ілля Зайцев гуляе, каб потым ён дапамог яму перамагчы ў вельмі такіх важных матчах з Сірыяй і Буркіна-Фасо. Але вымушаны мы крыху расчараваць нашага галоўнага трэнера зборнай. Ілля Зайцев зараз у першай лізе, таксама як і Александр Варанович, пайшоў ён на павышэнне, і зараз у асноўным складзе Астраўца Ілля Зайцев гуляе. Пакуль што нядрэнна атрымоўваецца яго ў першай лізе, толькі поспехаў пажадаем. Так, яшчэ пажадаем поспехам сёння крумкачам. Я паўтару, мы каментатары YouTube-канала Крумкачы, зараз таксама трансліруем і на канал Федэрацыі. Таму, калі мы будзем больш размаўляць пра Крумкачы і крыху заўзець, калі ласка, паважаныя гледачы, не злуйцеся. Так, і зараз ажно трайная замена ў складзе футбольнага клуба Крумкачы. Напрыканцы першага тайму узгадвалі мы пра Алексея Баранова, нашага апорнага паўабаронцу, MVP мінулага сезона ў складзе футбольнага клуба Крумкачы. Алексей Баранов ужо 2 мячы ў мінулым сезоне забіў у браму футбольнага клуба Спартака і, магчыма, дапаможа і сёння. Выходзіць ён на поле. Акрамя яго выходзіць наш латэраль Давуд Арабгаджыеў і Міраслаў Таўковіч, атакуючы паўабаронца, замест каго яны выйшлі. І як зараз распалагаюцца нашы хлопцы, будзем вось зараз разбірацца. Так, цікава, замест каго, і напрашваліся замены, таму што не вельмі шла гульня ў Крумкачоў, трэба было аднавіцца, таму і выпусцілі 3 свежых гульцоў. І ведаеш, я зараз вельмі здзіўлены, бо няма нашых 2 латэралей, і Данілу Гоцмана, і Ягора Антоновіча. Магчыма, вось незадаволены Бушма, як мы дзейнічалі менавіта на флангах. Магчыма, недастаткова актыўна цягнулі мяч цераз флангі. І калі на правым фланзе у нас зараз дзейнічае латэральным Давуд Арабгаджыеў, да чаго мы ўжо звыклі, гэта яго профільная пазіцыя. А вось на левым фланзе латэральным, здаецца, выйшаў Міраслаў Тамковіч, калі я не памыляюся. І вось у мінулым матчы у перапынку на пазіцыю левага латэраля выйшаў Уладзіслаў Марозік, наш нападнік. Зусім гэта для яго не профільная пазіцыя. І зноў эксперыментуе Уладзімір Фаніч Бушма, бо Міраслаў Тамковіч гэта такая крэатыўная дзесятка, такі тонкі тэхнічны гулец. Не ўсё атрымалася ў Міраслава ў мінулых матчах другой лігі, і вось зараз паспрабуе ён сабе на зусім іншай пазіцыі. Будзе на бліжнім да каментатара ў левым фланзе, спадзяемся, разрываць, і спадзяемся, што адзначыцца нейкімі добрымі на поле дзеяннямі, галамі, асістамі. Будзем ад яго гэтага чакаць. Ведаеш, здаецца, гэта такі план трэнераў Крумкачоў, каб кожны гулец Крумкачоў пагуляў як латэраль. Так, і магчыма, таму што Бушма выпускае другі матч запар менавіта на левы фланг такога непрофільнага гульца, магчыма, якраз на левы фланг нашай такой абароны Уладзімір Бушма шукае латэраляў, шукае новых гульцоў, спрабуе, эксперыментуе. Ну што ж, цікава за гэтым паглядзець. Трэцяя замена, дарэчы, даволі банальная. Коскіна Міката, які сыходзіў даволі рана ў мінулых матчах, ён сышоў з поля і зараз, і Алексей Баранов, здаецца, якраз на пазіцыю атакуючага паўабаронца выйшаў. Мяч у букі на Кудзіна. Зараз трэба спакойна. Так і зрабіў Арсень Кудзін. І цікава, у нас зараз, дарэчы, пара зараз у атацы ёсць пара атакуючых паўабаронцаў, Баранаў і Старыкаў. Мы больш звыклі да таго, што яны оба гэта такія апорныя паўабаронцы, але зараз больш так блізка да атакі будуць яны дзейнічаць, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Ведаеш, мне вельмі падабалася наша такая тройка, Старыкаў, Баранаў, Зайцаў. Зараз вось
без Зайцева, але ж у любым выпадку Баранаў і Старыкаў вельмі добра ўмеюць гуляць разам і адчуваюць адзін аднаго таксама добра, таму я думаю, што гэта будзе вельмі цікава і ў атацы паглядзець на іх. Так, канешне. І зараз атрымоўваецца такая у нас канцэнтрацыя тэхнічных гульцоў уперадзе, бо ёсць Баранаў, Старыкаў, і вось гляджу я за Міраславам Тамковічам, бо вельмі мне цікава паглядзець, што ж задумаў Бушма. Міраслав Тамковіч вельмі высока стаіць, нават там не вяртаецца ў абарону, як такі больш вінгер нават дзейнічае, і магчыма якраз у гэтым задумка Бушмы, бо ў мінулым матчы Уладзіслаў Марозік, калі выйшаў левым латэралем, таксама у абарону нават і не вяртаўся, а дзейнічаў куды больш у атацы, спрабаваў атрымаць мяч, прайсці, забіць ці аддаць перадачу. Ну, цікава, ці пабачым мы сёння Марозіка, і калі пабачым, то на якой пазіцыі, але калі шчыра, я б яго паглядзеў форвардам. Так. Уладзіслаў Марозік, дарэчы, хутчэй за ўсё форвардам якраз і можа выйсці ў гэтай гульні, бо няма ў нас сёння на лаўцы Уладзіслава Далідовіча, які шмат гуляў у папярэдніх двух гульнях, і, здаецца, вось якраз Марозік можа Ростислава Серага на гэтай пазіцыі пасля змяніць і неяк так гэтую пазіцыю асвяжыць. Цікава, што Владзімір Бушма памяняў Коскі, а не Цветкова, бо ўсё ж такі больш заметен быў Коскі, і так, ён памыляўся, але гуляў, як здаецца мне, цікавей. Але ж вось, мабыць, патрэбны нашаму трэнеру больш абаранительны апорнік, так? Так, але ж Алексей Баранаў мог бы згуляць у пары з Янушам Ладуцька на сваёй профільнай пазіцыі, таму я згодзін. Не атрымалася зараз у Ростислава Серага, не атрымалася прабіць галавой, дык вось я згодзін, што Алексей Баранаў якраз бы мог выйсці на профільную пазіцыю, адкуль ён умее атакі разганяць, не абавязкова яму да гэтага так высока дзейнічаць, і як быццам можна было бы альбо пакінуць на поле Коскі на Мікату, альбо паспрабаваць кагосьці яшчэ, бо, шчыра кажучы, Канстанцін Святкоў пакуль не так шмат дае нам у атацы, а нам перш за ўсё якраз забіваць зараз і патрэбна. Так, мяч ідзе ад адной каманды да другой, і не шмат часу затрымліваецца ў адной каманды. Зараз нешта спрачаецца якраз такі Цвяткоў з галоўным суддзёй, а у гульца Спартака пакуль што не бачу. Так, гэта Ілля Цюніс, 44 нумар, адзін з лідараў Спартака, дасведчаны гулец. Ён у нас 94-го года народжання, 32 гады яму ўжо ў гэтым годзе. Шмат гуляў у розных камандах першай лігі, другой лігі, і, дарэчы, нават мае легіянерскі такі досвед. Не вельмі тыпічная такая гісторыя для другой лігі. У Дынамо Вране, камандзе з другога дывізіёну чэмпіянату Сербіі, паспеў паўгады пагуляць Ілля Цюніс, а зараз дапамагае Спартаку у першым туры супраць Максімуса. Дарэчы, зарабіў 2+2, 2 галы, 2 перадачы. Так, і гэта вельмі небяспечна. Добра, што абарона спраўляецца, дык вось Ілля Цюніс, канешне, вельмі такі патрэбны, вельмі важны гулец для Спартака, і, здаецца, зараз ён будзе вяртацца ў гульню, сігналізуе ўжо, што гатовы ён прыцягнуць. Гэта добра. Калі няма траўм, гэта заўжды падабаецца і каментатарам, і гледачам, і трэнеру каманды. І зараз будзе Спартак уводзіць мяч ад варот. Дарэчы, цікава, што не Кірыла Хоміч часам уводзіць мяч ад варот, а палявы гулец, адзін з абаронцаў, не бачу я, хто гэта быў. Магчыма, калі нейкі палявы гулец Спартака уводзіць мяч у гульню, то задумка нейкая другая. Магчыма, Даніла Гоцман у перапынку сышоў, яго нейтралізаваць удалося, зараз будуць нейтралізоўваць некага іншага. Цікава, што шмат мы бачылі гульні Крумкачоў на правым фланзе у першым тайме. Зараз пакуль што, здаецца, больш праз левы ідзе атака. Гэта спецыяльна, каб мы
з нашай пазіцыі лепш бачылі. Я думаю, Владзімир Бушма таму такія замены зрабіў. Так, і камера ж таксама стаіць побач з намі, таму гледачам нашым на бліжнім фланзе таксама будзе бачна лепей тое, што адбываецца. Але вось зараз якраз на дальнім фланзе нешта спрабуем зрабіць. Давуд Арыбгаджыяў. Заблакаваны стрэл Ростислава Серага. І кутнік нас чакае. Так, і цікава, што калі мы разгортваем атакі, таксама не вяртаецца Міраслаў Тамковіч, каб неяк атрымаць мяч. Уладзіслаў Дабішчук мяч атрымлівае і проста цягне яго наперад. Так актыўна цягне. Здаецца, Уладзіславу Дабішчуку давяраюць гэта рабіць, давяраюць яго навыкам дрыблінгу, і таму такі вось тэхнічны цэнтральны абаронца ў нас ёсць. Ну што? Так стрэла па воротам і не ўбачылі мы. Бука, што зробіць Бука? Цікавая. Бука нібы паспрабаваў вырабіць гульца Спартака. Ай, вельмі небяспечна, вельмі блізка было. І вось атакуем, але да нечага сапраўды небяспечнага не ўдаецца нам давесці гульню. Узгадвалі мы ўжо пра Кірыла Хоміча. Трэба сказаць, што Кірыла Хоміч гуляў за нас не так шмат у афіцыйных матчах, гуляў больш у таварыскіх гульнях. І бачым яго гульню, вельмі такі вясёлы галкіпер, які любіць памыляцца. І таму трэба нашым хлопцам неяк больш спрабаваць, магчыма, біць далёк ці навешваць туды, дзе стаіць Кірыла. Магчыма, ён нам па нейкай старой памяці сёння дапаможа. Пакуль што небяспечна. Так, і Міраслаў Тамковіч, што ён зробіць? Больш як вінгер, чым латэраль. Ой, ну... І стрэл! Стрэл! Здавалася, што ідзе ў дзявятачку, і гэта было бы так прыгожа. І Януш Ладуцька забіў бы ўжо трэці гол у гэтым сезоне, у трэцім матчы запар. Але, не хапіла, зусім крыху не хапіла. Так, зноўку звяртаем на гэту ўвагу, таму што гэта цікава. Вось паглядзіце нават зараз, як дзейнічае Міраслаў Тамковіч на левым фланзе, наш 23 нумар, і як нумар 6 Давуд Арыбгаджыяў на правым фланзе. Здаецца б, яны гуляць на аднолькавых пазіцыях на розных флангах, але наколькі вышэй дзейнічае Міраслаў усё ж такі. Я вось думаю, мабыць, мы чагосьці не разумеем і ўжо схема змянілася, але ж, здаецца, не мянялася схема. Не, бачым мы тройку абаронцаў, Дабішчук, Неджы і Гардзейчык. Вось зараз добра яе бачым. Бачым апорнікаў, Цвяткоў і за нашым нумарам 20-м Евгеном Гардзейчыкам вось зараз. Ён вельмі добра дзейнічае на кутніках. Шмат мы казалі пра яго, і, магчыма, зараз ён нешта прыдумае. Вельмі чакаем мы ўжо гол. Ну, здаецца, трэба забіваць, час перамагаць. Стала больш небяспечна, быццам бы ў другім тайме. Ўжо так трыбуны прыбавілі гуку, больш гучна рэагуюць на моманты. Таксама разумеюць, што забіваць ужо зараз трэба, але пакуль што ўсё не атрымоўваецца, гэта неяк вельмі высока атрымалася. Так, калі казаць пра трыбуны, сёння даволі шмат гледачоў на стадыёне, не гледзячы на надвор'е, не гледзячы на тое, што зараз вечар нядзелі, трэба рыхтавацца да працы, але ж всё ж такі гледачоў шмат, гэта вельмі крута, і на стадыёне добрая атмасфера. Так, пайшоў такі невялікі дожджык зараз. Так, ой, які момант! І вось якраз я жадаў сказаць перад стрэлам Івана Юрына пра тое, што зараз мяч слізкі такі, поле больш слізкае, і могуць быць нейкія нечаканасці, сюрпрызы. І вось было нейкае адчуванне, што можа Іван Юрын гэтым скарыстацца, але, на шчасце для нас, ён прабіў праму рукі нашаму кіперу Арсенію Кудзіну, і той спакойна мяч узяў. Так, гэта для таго, каб Арсень не замёрз на поле зараз. Так, Дабішчук, што паспрабуе зрабіць Дабішчук, цягне пакуль мяч. Калі даюць цягнуць мяч, то трэба гэта рабіць так і на Тамковіча. Тамковіч, забягае Арсень Старыкаў па флангу, але пас на Януша Ладуцьку ў цэнтр. Пераходзіць на правы фланг мяч. Арыбгаджыяў, Цвяткоў, губляе мяч. Так, Арыбгаджыяў не вельмі дакладна аддаў. Цвяткоў не зразумеў гэтай задумкі. І неяк ось не атрымалася. І зноў палявы гулец, не бачу, на жаль, хто гэта, палявы гулец Спартака будзе ўводзіць мяч у гульню. Цікава будзе выбіваць далёка, ці неяк адпасуе на больш бліжняга гульца. Гэта
Гэта было б странна, калі б увадзіў мяч палявы гулец, а не брамнік і згуляў бы на каратке. Ну, тым не менш, магчыма усялякае, але да, пакуль што вельмі далёка выбівае Спартак. Буканеджы, Давуда, губляе мяч Давуд Арбгаджыеў. Але застаецца мяч у нас і будзем увозіць аут. І вось зараз фол свісціць суддзя, не вельмі часта ён гэта робіць, але зараз убачыў, што гулец Спартака збіў нашага гульца, і Яўген Гардзейчык будзе аддаваць на другі фланг, на Тамковіча. Як высока забягае Дабішук? Магчыма, на яго трэба паспрабаваць аддаваць? Так, пас на Дабішука, Дабішук прастрэл, все ж трымаецца, выносіць кулакамі Кірыла Хоміч, і на гэтым быццам бы ўсё. А замест Дабішука застаўся якраз такі Цвяткоў, падстрахаваў і згуляў вельмі спакойна. Так, такі абарончага тыпу апорны паўабаронца. Міраслаў Тамковіч, зараз Міраслаў у цэнтры, на больш звыклай пазіцыі для сябе. На Арсені Старыкова, Арсень стрэл. І вось зараз, тое, пра што мы казалі, Кірыла Хоміч, ён не ўзяў мяч у рукі, хаця гэта было абавязкова трэба рабіць. Ён адбіў неяк перад сабой, і калі б хтосьці з нашых гульцоў быў там, то можна было б дабіць мяч у вароты. Але, на жаль, быў толькі Януш Ладуцкі, ён быў вельмі далёка і проста не паспеў гэтага зрабіць. Но ўвогуле гэта незвычайна, што Януш там аказаўся. Ну, а у гэтым сезоне Януш Ладуцька даволі часта дапамагае нам у атацы. Мы можам узгадаць яго гол у браму Дынама. Тады ён, сапраўды, як форвард дзейнічаў, забяжаў, адкрыўся і хладнакроўна свой выхад 1 на 1 рэалізаваў. А вось зараз крумкачы зразумелі, што трэба больш біць па браме Кірыла Хоміча і пытацца забіць праз далёкія стрэлы, бо гэта можа і вельмі крута, я б сказаў, крута згуляць для нас. Так, цікава, зараз пытаюцца ў каментарах. Скажыце, калі ласка, ці ёсць сёння сярод болбояў Даніла Патапенкаў? Калі гэта нейкі жарт, я, шчыра кажучы, яго не вельмі разумею. Ілля, магчыма, ты зразумееш лепей за мяне? Я таксама не разумею, але ж спадзяюся, што ёсць. Так, ёсць у вас у каго запытацца, паспрабуйце пастучацца ў тэлеграме да кагосьці, хто там быў на гэтым матчы, магчыма, са скамейкі крумкачоў ці Спартака, магчыма, вам лепей адкажуць на гэтыя пытанні. І зноўку будзе Спартак уводзіць мяч у гульню, і, здаецца, зноўку яны будуць уводзіць ад брамы, зноўку будзе выводзіць палявы гулец замест Кірыла Хоміча, і, здаецца, зноўку будзе біць далёка. Канешне, крыху бачна, што Спартак крыху абараняе ўжо свае гэтыя 0-0. Думае, перш за ўсё пра тое, каб нічыю гэтую сохраніць, каб не прапусціць перш за ўсё, а пра атаку, гэта ўжо калі атрымаецца, дык добра, а калі не, то 0-0 для Спартака, здаецца, вынік больш прымальны, чым для нас. Як мне здаецца, і першы тайм Спартак больш ад абароны гуляў і на контратаках. Так, але зараз яны ўжо зусім неяк далёка кожны раз выносяць мяч. У першым тайме ўсё ж спрабавалі яны больш згуляць цераз кароткі пас і выводзіць ад сваёй брамы мяч, неяк камбінацыйна гуляць. У гэтым тайме як быццам крыху адмовіліся ад гэтай ідэі, але калі іх футбол дае вынік, калі іх футбол дазваляе ім не прапусціць, то хто мы такія, каб іх засуджваць за такое? Абарончы футбол таксама футбол, і часам ён таксама бывае эстэтычным і цікавым. Згодны з табой. Мне здаецца, што і крумкачы сталі больш мацней у другім тайме і больш цікавей гуляць, таму, мабыць, яны не даюць Спартаку так больш атакаваць, як у першым тайме. Так, і вось доўга не бачыў Расціслаў Серый, што мяняюць яго.
адбываецца тая замена, пра якую мы казалі яшчэ адразу пасля перапынку. Сыходзіць Ростислав Серы, і зараз на пазіцыі форварда, на сваёй пазіцыі будзе дзейнічаць Уладзіслав Марозік. Паглядзім, што яго атрымаецца. Пакуль што нельга сказаць, што яго вельмі часта атрымліваецца добра, але з іншага боку ёсць у яго гол ужо ў гэтым сезоне, ёсць гол у браму Дынама, і як быццам сёння ён можа дагнаць якраз таки Серага, а яшчэ Януша Ладуцьку у спіску лепшых бамбардзіраў нашай каманды ў гэтым сезоне. У тых па 2 гола, у Марозіка пакуль што 1. Ну, пакуль што толькі трэці матч, таму можна і не глядзець на спіс лепшых бамбардзіраў, але ж я, калі шчыра, думаю, што Владзіслаў сёння заб'е як мінімум 1, а думаю і больш. І зараз будзем уводзіць мяч. Святкоў, здаецца, будзе убрасваць аут. Так, аб'яўляе зараз дыктар нашу замену. І Святкоў уводзіць мяч у гульню. Святкоў на Ладуцька, Старыкаў. Прыбег Старыкаў. Так, на Тамковіча. Ну што, неяк адкрываецца Марозік. Уладзіслав атрымоўвае мяч, і трэба бегчы наперад, магчыма аддаць зараз. Так, добра, аддае. Гол! Просто умница, толькі уступіў гульню, адразу так добра адкрыўся. Вось ведаеце, там Міраслав Тамковіч добра забіў, добра рэалізаваў. Мы, канешне, адзначаем Міраслава Тамковіча, дзякуем яму за гэта забіты мяч. Ведаем мы, што Міраслав таленавіты футбаліст, але вось зараз я хацеў бы сказаць пра Уладзіслава Марозіка. Ён добра адкрыўся. Як жа ён добра там прабег, як ён гэта убачыў, вось гэтую прастору, як добра усім Старыкам заўважыў, дзе стаіць Марозік, што няма там гульцоў Спартака. Выйшаў Марозік, адразу зрабіў добрае дзеянне, галявую перадачу, вялікая яго заслуга ў гэтым поле, таму яму дзякуй. Ну і, канешне, віншуем Міраслава Тамковіча з забітым мячом. Так, не забіў гол Марозік, але ж згуляў вельмі крута і зрабіў ўсё для гэтага гала. І ўвогуле я скажу, што гэты гол зрабілі якраз Тамковіч і Марозік дваіх. Спачатку Тамковіч на Марозіка, а потым Марозік на Тамковіча, таму гэта іх гол. Дзякуй хлопцам і, скажем, дзякуй Бушме, гэта добрыя замены, якія палепшылі гульню. Так, і вось зараз дыктар аб'яўляе аўтара гола. Не вельмі гучна пакуль наш... Так, гол! Не паспела дыктар аб'явіць аўтара першага гола, не паспелі заўзятары аддзячыць Міраславу Тамковічу. Як вось такі другі гол здараецца. Зноў жа тое, пра што мы казалі. Канешне, павінен быў Кірыла Хоміч забіраць гэты мяч. Канешне, павінен быў ён дзейнічаць надзейна. Але, ну вось, Кірыла Хоміч, вось ён такі, што ж з гэтым зробіш. Добра, што ён сёння губляе мяч, і Алексей Баранов забівае другі гол. Так, давай лепш скажем дзякуй Алексею Баранову за гэты гол. Так, канешне, Алексей умнічка. Таксама казалі мы пра яго яшчэ ў першым тайме. Чакалі мы яго на поле. І, канешне, вельмі усцешаныя мы, што Алексей Баранов вось так выйшаў, вось так забіў. Атрымоўваецца, што гэта ўжо трэці гол у браму Спартака ў трэцім матчы у кар'ере Баранова. Так, і зараз давайте яшчэ раз павіншуем Баранова з забітым голам, падзячым яму і вяртаемся да гульні. Выйшаў Захар Холадаў у гульню замест Константина Цвяткова, і вось зараз цікава, таму што зараз Захар Холадаў гэта флангавы абаронца, гэта якраз латэраль, і паглядзім, як нашы хлопцы перабудуюцца зараз. Ужо бачна, што на фланг пайшоў Захар, а Тамковіч пайшоў ужо ў цэнтр поля. Так. Міраслав Тамковіч вяртаецца на свой звыклы гол! Гэта было не так складана. З метра у пустую браму ворот забіў Владзіслав Марозік. Якраз, прабач мяне, якраз пас Захара Холадова. Я не памыляюся, толькі выйшаў, і таксама, як і Міраслав Тамковіч, першым ці аднім з першых дотыкаў такі пас. Так, літаральна першым сваім крананнем мяча выйшаў Захар, адразу аддаў галявы пас. Вельмі такія выніковыя замены у
у нас атрымоўваецца. Марозик 1+1. Захар Холодов перадача. У Алексея Баранова ёсць гол. Так, як мы казалі, ёсць у нас на лаўцы гульцы, якія здольныя ўзмацніць нашу гульню. Так, ну і ты яшчэ ў першым тайме казаў, што Спартак гуляе ўжо трэцюю гульню за тыдзень, і здаецца, што ўсё ж такі стаміліся гульцы Спартака, і мы добра выкарыстоўваем гэта. Так, конечно. Спартаку цяжка гуляць так шмат, і ў чэмпіянаце АЛФ, і ў Кубку АЛФ, Кубку Лігі АЛФ, Кубку Беларусі, чэмпіянаце Менску. Шмат гульняў, у нашых хлопцаў пакуль што толькі чэмпіянат Менску і Кубак Беларусі, у якім мы яшчэ не стартавалі, але стартуем хутка. Таму, магчыма, нашыя хлопцы проста лепш гатовыя фізічна да гэтай гульні, таму ў другім тайме так гульня змянілася. Ну і якая ж атмасфера на стадыёне? Так, выдатна, проста вельмі прыемна за гэтым назіраць, асабліва вось левая адна з трыбуны, яна так амаль цалкам запоўнена, там актыўны наш фан-сектар, і вельмі яны гучна святкавалі нашы галы, і вельмі гучна нашу каманду падбадзёрваюць і зараз. Упэўнена гуляе Арсень Кудзін і ўводзіць мяч у гульню праз правы фланг. Што зараз пакажуць нам нашы гульцы? Мабыць, ужо 4-й гол. Так, і вось мы бачым, што Алексей Баранов якраз вярнуўся ён на пазіцыю апорнага паўабаронцы, і зараз якраз маюць магчымасць Старыкаў і Тамковіч дзейнічаць вышэй, ды Яныш Ладуцька таксама высока падымаецца, ўжо 3-0, ужо хлопцы неяк так вось гэтую бел-чырвоную крыў адчулі спартакаўскую і пабеглі наперад. Так, Захар Холодов з мячом. Вельмі цікавы гулец, вельмі добры гулец, але ж была у яго траўма, вельмі сур'ёзная. Спадзяемся, што ўжо ён здаровы і зможа дапамагчы нам. Так, распавядалі мы ўжо на нашых мінулых трансляцыях. За гэтай траўмы Захар Холодов на 2,5 гады прыпыніў сваю футбольную кар'еру, сышоў з Менскага Дынама, дзе ён ужо падцягваўся да асноўнай каманды, падцягваўся ў заяўку каманды на матчы і вышэйшай лігі, і нават лігі канферэнцыі. Зараз Захар узнаўляе кар'еру, пачынае, скажем так, спачатку з другой лігі, але вось сёння выйшаў і адразу вельмі добра дапамог, вельмі добра па флангу прайшоў, прастрэліў. Канешне, гэта ўзмацненне для нас, і, канешне, вельмі прыемна такога таленавітага гульца ў нашай камандзе бачыць. Згодна з табой. Мабыць, яшчэ што-небудзь сёння цікавае ён нам пакажа. А пакуль што Кірыла Хоміч, як Матвей Сафонаў, згуляў і мяч у Крумкачоў. Так, ёсць у нас яшчэ адно пытанне. А ці гэта праўда, што найлепшы гулец матчу у складзе Крумкачоў сёння атрымае падарунак ад камунаркі? Ну, ведаеце, быў розыгрыш прызоў у перапынку сярод заўзятараў ад камунаркі. Таму, магчыма, лепшы гулец сёння таксама з пустымі рукамі не сыдзе. Абавязкова сачыце за гэтым у нашым тэлеграм-канале. А таксама прыходзьце на матчы і самі удзельнічайце у конкурсах, мабыць, што-небудзь зможаце выйграць. А калі і не зможаце прыйсці на матч, то заўжды можаце глядзець нашы трансляцыі, і калі шчыра будзем рады, калі вы будзеце данаціць, ёсць у нас пасылка у YouTube-канале Крумкачоў, можаце адчыніць і сказаць нам дзякуй за трансляцыю. Так, не вельмі добра сёння было з гукам, але ж якраз такі на вашы данаты мы можам палепшыць якасць. Так, і я зараз паглядзеў чат трансляцыі на канале Крумкачоў, святкуюць, канешне, нашы заўзятары, адзначалі і Тамковіча, і Марозіка, і адзін з заўзятараў піша пра тое, што ён ужо казаў, і я гэта магу пацвердзіць, сапраўды пісаў ён пра гэта ў першым тайме, што Спартак у другім тайме з такім шчыльным футболам пасядзе фізічна і будзе яму складана. Ну што ж, я віншую вас, вы сапраўды добра ў футболе разумееце, вось так змаглі прадказаць падзеі другога тайму. Арсень Старыкаў на Януша. Ой, вельмі слізкае поле, і вось так падае Алексей Баранов, і можа гэта быць небяспечна. На шчасце спраўляемся, блакуем гэты удар, але мяч у Спартака.
Ну, попыталіся прабіць, стрэл не атрымаўся, і Арсень Кудзін уводзіць мяч у гульню. Так, можа быць і такое ўсё ж такі надвор'е дрэннае, газон сінтэтычны. На такім газоне, на жаль, можна вось так зваліцца і мяч нечакана страціць, але зараз ідзе наша атака. Ну што, Мірослав? І ось памятаеце, мы казалі, калі быў першы гол, забіў тады Міраслаў Тамковіч, а мы казалі, што за гэты гол вялікі дзякуй Уладзіславу Марозіку. І вось зараз гэты самы вялікі дзякуй Міраслаў Тамковіч Уладзіславу Марозіку вярнуў. Міраслаў Тамковіч гуляў вось так жа, як Марозік у першым голе, толькі ўжо на другім фланзе адкрыўся Тамковіч, адкрыўся, працягнуў, аддаў, усё вельмі выдатна. Выдатна Міраслаў умее гуляць на вольнай прасторы, выдатна ён умее дзейнічаць з мячом, і Уладзіславу Марозіку заставалася толькі замкнуць. 2+1 у Марозіка, здаецца, заяўку на MVP матчу, але кандыдатаў шмат, той жа Тамковіч, іншыя гульцы. Вось так гэта звязка нашых рэзервовых гульцоў, Тамковіч, Марозік, так выдатна, яна сёння дзейнічае. Як мінімум 2 галы яны зрабілі цалкам, гэтыя хлопцы, а Марозік забіў яшчэ адзін. А я папрошу замеціць, што я казаў пра дубль Марозік. Так, канешне, гэта было. І Уладзіслаў Марозік, дарэчы, ужо, атрымоўваецца, 3 галы забіў у гэтым сезоне. Ён зараз якраз-такі лепшы наш бамбардзір атрымоўваецца і даганяе па гэтым паказчыку Паўла Зуевіча, які лепшы бамбардзір Спартака. Перад гэтым матчам якраз 3 галы ў чэмпіянаце Менску у Зуевіча было. Магчыма, Марозік сёння зробіць хіт-трык, і тады ўжо Зуевіча абгоніць, і, магчыма, нават аднаасобна ўзначаліць табліцу бамбардзіраў чэмпіянату Менску, але гэта недакладна, трэба глядзець. Вось тут трэба ж вырашаць. Марозік хіт-трык! Это нечто невероятное. Я нагадываю, Уладзіслаў Марозік за весь мінулы сезон забіў 5 галоў. Сёння у яго 3 галы, у гэтым сезоне пасля 3 тураў як мінімум 4 галы. І уже зусім папал Спартак, уже просто не вяртаю всю абарону. Давуд Арыгаджыеў мяч перахапіў, аддаў перадачу на Марозіка, і Марозік 3 разы вось так хладнакроўна замкнуў. Віншуем Уладзіслава. Я спадзяюся, што ужо вось гэты хіт-трык дадасць Уладзіславу нейкай упэўненасці, якой яму, магчыма, раней не хапала, і прадэманструе Уладзіслав усё, на што ён спасобны, а здольны ён сапраўды на многае. А пакуль што ў Спартака замены, замест 9-го нумара Вадзіма Барановскага выйшаў, я, калі шчыра запамятаю, які нумар, зараз убачу. Але замест яшчэ аднаго гульца выйшаў 77-й нумар Уладзіслаў Лінёў. Уладзіслаў Лінёў, дарэчы, наш былы гулец, ён даволі такі дасведчаны, 85-го года народжання, то бок 41 ужо год яму вельмі хутка у аўторак будзе, 12 мая святкуе Лінёў дзень нараджэння. Далёка, у нашым самым першым сезоне ў прафесійным футболе ў 2014 годзе Уладзіслаў Лінёў гуляў за Кумкачы ў другой лізе і дапамагаў нам тады выйсці ў лігу першую. Так, зараз Кудзін на Дабішчука. Дабішчук што вынайдзе? На Старыкова. Старыкаў на Холадова, і як добра Холадаў пракідвае, але крыху не хапае ўсё ж такі, і мяч Холадаў губляе. Так. Якраз Холадаў губляе мяч супраць 15-го нумара, які таксама толькі што выйшаў, гэта Канстанцін Войцік. Так. Пераход. Марозік покер, Марозік Каліновска, гол! 6-0, Марозік покер. Святкуе ён, што за зорка, ведаеце, усе галы, здавалася б, такія простыя. Так мала патрэбна было Марозіку, каб гэты гол забіць. Ён ужо святкуе там з дзецьмі, з малымі груганяткамі. Святкуе 4+1 у яго сёння. Што ж, покер Уладзіслава Марозіка. Дарэчы, сёння быў ужо адзін покер. Гулец ГГС Юнайтед у браму Туркспору аформіў покер Міцкевіч.
І вось зараз Марозік як быццам бы неяк вырашыў прыняць гэты чэлендж, і 4+1 сёння Марозік робіць. Нешта неверагоднае, канешне. Это ўжо 6-0. Так, так. І рыхтуецца ў нас яшчэ две замены, яны якраз зараз адбудуцца. Яўген Гардзейчык і Арсень Старыкаў, нашыя лідары, зрабілі вынік і пакідаюць поле. І вось зараз выходзяць Мікіта Кухцік, гулец, які праводзіць у нас 3-й сезон, і ўваходзіць Тимофей Велічка. Тимофей Велічка, які дэбютуе за Крумкачой афіцыйных гульнях, зусім малады яшчэ хлопец, з 2007 года народжання. Тимофей Велічка, выхаванец барысаўскага БТ, для яго Крумкачы гэта першая каманда у яго прафесійнай такой дарослай кар'еры. І пажадаем мы, канешне, Тимофею поспехаў, каб кар'ера атрымалася выбітнай, каб дабіўся ён знатных вышыняў, і, канешне, каб дапамог Крумкачам. А ці ведаеш ты, што правільна казаць Велічка, бо я заўжды думаю Вялічка, не ведаю, як правільна. Так, дзякуй, што паведаміў. Я не ведаю, я не ведаю, як правільна. Гэта я толькі што задаўся пытаннем такім. Ну, магчыма, пасля будзе повод задаць такое пытанне Тимофею, каб высветліць, як правільна казаць яго фамілію. Так, пасля матчу даведаемся. Так. І зараз, здаецца... Так, пакуль што даглядзім гэту атаку, ўжо кожная атака у нас можа быць небяспечнай. Дык вось, здаецца, Крумкачы неяк якраз перайшлі на 4 абаронцы, і зараз, калі я не памыляюся, хаця не, вось зараз Тимофей Велічка пайшоў неяк вышэй, неяк не зусім зразумелая зараз наша тактычная схема, бо Дабішчук і Неджы, канешне ж, цэнтральныя абаронцы, а вось далей не зусім зразумела. Мікіта Кухцік, здавалася б, цэнтральная абаронца, і, магчыма, гэта 3-й наш цэнтральны абаронца ў гэтай старой схеме, але калі Крумкачы без мяча, калі Крумкачы гуляюць без мяча, то Мікіта Кухцік гуляе як быццам бы на правым фланзе абароны, а Тимофей Велічка як быццам бы на левым, гэта яго профільная пазіцыя, ён флангавы абаронца, і таму сітуатыўна мы, здаецца, пераходзім і на 2 цэнтральных абаронцы. Магчыма, гэта ўжо і не так важна, калі мы выйграем 6-0. Магчыма, хлопцы могуць проста гуляць у футбол, проста атрымоўваць насалоду і неяк не вельмі прывязвацца да канкрэтных тактычных схем і пазіцый. Ну так, я думаю, што нашы хлопцы ўжо куражацца, бо і больш часу і пасуюцца ля сваёй штрафной, і Дабішчук вельмі так упэўнена, але ж абыгрываў ля сваёй штрафной гульца Спартака. Ну, мне здаецца, калі 6-0, ужо можна і так пагуляць. Так, крыху асабістага магу расказаць. Тимофей Велічка за Крумкачы дэбютаваў у таварыскай гульні супраць Іслачы. Выйшаў ён на другі тайм, вельмі добра яго правёў. І для мяне, як каментатара, гэта таксама быў дэбют такі за Крумкачы. Таму, канешне, ёсць у мяне нейкія сімпатыі да гэтага гульца, і вельмі хацелася б, каб Тимофей Велічка сябе паказаў, ёсць яшчэ час, штось цікавае зрабіць сёння. Вось, не паразумеліся крыху нашы хлопцы, гэта звязка Тамковіч-Марозік. Тамковіч аддаваў на Марозіка налева, магло атрымацца прыгожа, не паразумеўся з ім Марозік, але Марозік ужо зрабіў покер. Сёння, як кажуць, Маур сваю справу зрабіў, Маур можа адпачываць, хаця гульня не скончылася яшчэ. Так, а калі скончыць ужо пра Тимофея Велічка, то вельмі перспектыўны гулец, і, калі шчыра, я таксама шмат чаго чакаю ад Тимофея. Так, і Захар Холадаў, Захар трэба вырашаць. Захар Холадаў не забівае, Захар вельмі крыўдна. Так, ўжо не ведаю, чаго не хапіла. Магчыма, нават не ведаю. Магчыма, канцэнтрацыя пры такім ліку 6-0. Хутчэй за ўсё, проста ўжо у Захара, удар-то нармальны атрымаўся, але вельмі, здаецца, медленно ён згуляў. Але ж і гульцы Спартака не перашкаджалі зараз яму так згуляць. Так, быў час, каб мяч абрабіць, каб зрабіць добры стрэл. Што ж, так бывае, нічога страшнага. Зноў-такі лік пазваляе вось так крыху спіжоніць. Спартак вельмі стаміўся. Так, зусім ужо стала гэтая каманда.
По першаму тайму увогуле ніхто не чакаў такі лік як 6-0, бо Спартак вельмі добра глядзеўся, так, і казалася, што не будзе такога разгромнага ліку, але ж Так. І уваходзіць у Спартака зараз у гульню 14 номер Алексей Рубцоў і 23 номер Арсений Грачыненко, расійскі легіянер, атрымаюць і яны крыху гульнявога часу, каб магчыма сабе праявіць, хаця, канешне, гэта ўжо складана для хлопцаў будзе. І спяваюць зараз наши заўзятары такой адзін вядомы фанацкі чант, адзін вядомы такі хіт сярод футбольных фанатаў, які раней быў кол-сонгам на Альянс-арэне, калі забівала мячы мюнхенская Баварыя. І вось Баварыя дома вельмі часта граміла сваіх апанентаў, і спадзяемся, крумкачы гэтаксама будуць часта на сваім дамашнім стадыёне, на груганах сваіх апанентаў вось так знішчаць, як зрабілі гэта сёння ў другім тайме. Бука з мячом на Велічка такі рэактыўны гулец, вельмі хуткі насамрэч, ён здольны з мячом далёка праходзіць, але зараз усяго толькі аддаў мяч назад, і ўжо праз правы фланг спрабуем мы атакаваць. Мирослав Танкович з мячом. Вось зараз, здаецца, мог бы суддзя даць штрафны удар, але ён гэтага не робіць. Ці ёсць у гэтым сэнс ужо, калі фол не вельмі жорсткі, то можна і даць пагуляць. Суддзя гэта рабіў і ў першым тайме, калі яшчэ была жывая інтрыга, таму так, зараз больш повадаў для таго, каб свісцець нейкія невялікія фалы у суддзі не з'явілася. Так, ужо падыходзіць пакрыху да заканчэння гульня, 86-я хвіліна. Я мяркую, што няма сэнсу арбітру дадаваць шмат хвілін, трэба ўжо адпусціць заўзятараў, каб паспелі яшчэ даехаць дадому, уключыць тэлевізор, гарбаты заварыць. Сёння ў 10 гадзін вечара эль-класіка. Я думаю, гэта будзе цікава паглядзець нашым заўзятарам. Ну давай, якая твоя стаўка на эль-класіка? Ой, ну цікава. У Рэала няма сёння Мбапэ ў заяўцы, Барселона таксама не ў аптымальным складзе. Шчыра кажучы, калі такі вялікі адрыў Барселоны ад Рэала ёсць у табліцы чэмпіяната Іспаніі, то нейкага такога перадчування эль-класіка, перадчування такой жорсткай барацьбы няма. Давайце зраблю прагноз, што Рэал пераможа, таму што гэта вельмі нелагічна, усё зараз супраць Рэала. Магчыма, вось на адзін гэты канкрэтны матч усё ж такі збярэцца Рэал і хаця б на адзін тур чэмпіёнства Барселоны адложыць. Ну вось я з табой не згодны пра напругу ў гэтым матчы, бо Рэал вельмі не захоча, каб Барселона взяла перамогу ў чэмпіянаце ў матчы супраць Рэала. Ну і моя стаўка, што ўсё ж такі Барселона гэта зробіць сёння. Так, і сёння ў ранку была вельмі сумная навіна. Памёр, на жаль, сёння ў ранку бацька Хансі Фліка, галоўнага трэнера Барселоны. Спачуваем, канешне, Хансі. Хансі ўсё роўна будзе сёння на скамейцы. І, магчыма, канешне, Барселона ўсё зробіць, каб вось так свайго трэнера падтрымаць чарговым чэмпіёнствам, другім запар для Хансі Фліка. Так, такі вось прэс-рэліз на матч Барселона-Рэал. Ну і давай яшчэ я скончу тым, што як мінімум адна красная картка, чырвоная картка ў матчы Барселона-Рэал сёння будзе. Магчыма, зробім пазней нейкую рубрыку, дзе каментатары крумкачоў будуць даваць свой прагноз на еўрапейскі футбол. Марозік! Ну, я ўжо не ведаю, як на гэта рэагаваць. Тут трэба неяк правераць, а было такое ці ўвогуле калі-небудзь, каб гульцы крумкачоў рабілі пентатрык у адным матчы. Я, шчыра кажучы, не ведаю, трэба лезці паднімаць статыстыку, але у любым выпадку Марозік выйшаў у перапынку і за тайм забіў 5 мячоў. Ну, гэта нешта неверагоднае. Я нават не ведаю, што яшчэ сказаць. Віншуем Уладзіслава. З MVP гэтага матча, здаецца, усё зразумела. Уладзіслав сёння ўвечары добра палакаміцца прызам ад камунаркі, магчыма.
Колькі ты там казаў, Владислав, сабе ў мінулым сезоне? Ну, вось роўна столькі, колькі ж сёння за адзін тайм. 5 галоў за мінулы сезон, 5 галоў за адзін тайм, 6 галоў у гэтым сезоне чэмпіянату Менска. Ну, нешта неверагоднае. Да рэчы, ў мінулым сезоне Владислав быў асноўным гульцом нашага складу, а ў гэтым не вельмі асноўным. Так. Мабыць, Владислав як чацарыка. Магчыма. Не забіваў Владислав у гэтым сезоне толькі ў мінулым матчы, але тады ён дзейнічаў як левы латараль. Канешне, пазіцыя цэнтральнага форварда яму такая больш звыклая. Алексей Баранаў зараз на марозіка. Ну што, зараз, магчыма, Владиславу заставіць нас узгадаць, што там ідзе далей пасля пентатрыку, секстатрык, калі я не памыляюсь. Але перакладзена была. Ад Алексея Баранова, але стрэл вельмі добры. Так, мог Алексей Баранаў дубль сёння зрабіць. Крыху зусім не хапіла. Ну, наши хлопцы, конечно, так, крыху уже здзекваюцца са Спартака. Ну, пры такім ліку гэта зразумела. Кутнік. Цікава, што прыдумаем на Кутнік. Магчыма, нешта тое, што пры другім ліку не паспрабавалі бы. Так, Мирослав Тамкович. Асноўны, хто ў нас падае Кутнікі, гэта Ягор Антанович. Яго ўжо даўно на полі няма. Так, Арсенія Старыкова таксама няма. У такім выпадку, канешне, Мирослав Тамкович асноўны гулец, які падае Кутнікі. Паглядзім, што зробіць зараз. Не стаў ён падаваць. Так. Наверное. Кароткі пас і ўсё. Сапраўды нічога не стаў дадаваць арбітр. Адпусціў заўзятараў, адпусціў гульцоў глядзець вячэрні футбол ці займацца нейкімі іншымі справамі. Звышупэўненая перамога крумкашоў. Віншуем нашых заўзятараў. Абавязкова пачуемся на наступных матчах. Прыходзьце на нашы агульні, глядзіце трансляцыі, подписывайтесь на наши сацыяльныя сеткі, рабіце донаты для нашага клубу. З вами былі каментатары Мирослав Колас і Ілля Кураленко. Усяго вам добрага, яшчэ абавязкова пачуемся. Дзякуй за прагляд, дзякуй гульцам за гульню.